Пасля свайго чарговага пераабрання Александр Лукашенко пачаў фарміраваць новы ўрад. Прызначэнне і перапрызначэнне міністраў ён расцягнуў на цэлы тыдзень, а самае цікавае пакінуў на дэсерт. У выніку юбілейным 10-м прэм'ер-міністрам Беларусі лукашэнкаўскай эпохі стаў кіраўнік Мінскай вобласці Александр Турчын, а Роман Галоўченка, якому апошнім часам пастаянна прылятала ад начальніка, перасеў у мяккае крэсла старшыні Нацыянальнага банка. Што можна сказаць пра Александра Турчына як пра чалавека і пра чыноўніка? Як пра яго выказваўся Лукашенка і якім быў яго шлях на вяршыню беларускай палітыкі? І самае галоўнае, ці можна разглядаць яго як патэнцыйнага пераемніка Лукашэнкі? На ўсе гэтыя пытанні паспрабуем адказаць у нашым сюжэце. Прызначаючы новага прэм'ер-міністра, Александр Лукашенко нечакана параўнаў яго з самім сабой. Я специально, вы заметили, целыми блоками представил наших вице-премьеров и тех министров, которые будут с ними работать. Я хочу, чтобы вы всегда помнили, у вас есть такие президентские склонности, как у меня. Вы можете резко крутануть, но тут вам придется с Романом Александровичем советоваться. Вы председатель. Аднак тут жа пачырванеламу ад усцешанасці Турчыну далі зразумець, што на новай пасадзе яму не дадуць капіраваць лукашэнкаўскія паводзіны, а тым больш марыць пра ўладу ў краіне. И если бы я сказал, что у нас будет правительство и диктатура, то, наверное, губернаторов я бы не подтянул в правительство. Они же, знаешь как, лучше на месте, но ключи от склада, вот это мое, и больше я никуда не пойду. У выніку Лукашенко пахваліўся тым, што цяпер Беларусью кіруе новае пакаленне. Ну, амаль што. Новое поколение, как было обещано, сегодня управляет страной. Но мы тут немного задержались, Игорь Петрович, Наталья. Ну, так и должно быть. Потихоньку, и мы отойдем. Александра Турчына дакладна нельга назваць новым чалавекам у беларускай палітыцы. Да свайго чарговага павышэння 49гадовы чыноўнік больш за 20 гадоў адпрацаваў у сістэме і прайшоў яе па вялікім рахунку ад самых нізоў. Турчын нарадзіўся 2 ліпеня 1975 года ў Навагрудку. Яго маці была звычайным медыцынскім работнікам, а вось бацька, Генрых Станіслававіч, стаў вядомай фігурай. Спачатку ён працаваў настаўнікам фізікі ў школе, але пасля пачаў прасоўвацца па партыйнай лініі. У выніку Турчын старэйшы стаў кіраўніком спраў мясцовага выканкама, то бок па сутнасці трэцім чалавекам у раёне. У сферы яго адказнасці былі кадры. Нягледзячы на статус бацькі, дзяцінства Александра Турчына мала чым адрознівалася ад дзяцінства аднагодак. Ён добра вучыўся і захапляўся баскетболам, а ў 14 гадоў падлетак зарабіў свае першыя грошы. Яго ўзялі на прадпрыемства упакоўваць аўтамабільныя фільтры ў прамасленую паперу. Школу хлопец скончыў са срэбным медалём. 1 четвёрку у атэстат будучаму чыноўніку паставіў строгі настаўнік матэматыкі. Александр Генрихович Турчин, выпускник школы, а сегодня первый наместник премьер-министра Республики Беларусь. Шановные батьки! Пасля выпуску са школы Александр Турчын 3 гады правучыўся ў Магілёўскім машынабудаўнічым інстытуце, але па выніку так яго і не скончыў. Пасля ён вярнуўся на радзіму і паступіў у Навагрудскі гандлёва-эканамічны тэхнікум. Падчас вучобы там ён працаваў вартаўніком райвыканкама, а перад выпускам бацька прыстроіў сына да свайго знаёмага, які ўзначаліваў калгас з назвай «Авангард». У 1997-м гаспадарка якраз адкрывала сваю краму ў райцэнтры, і 22гадовы Александр Турчын стаў загадчыкам прадуктовай крамы, якая гандлявала зернем, гароднінай і мясам. Бацькаў таварыш выдзеліў маладому дырэктару уазік-буханку з асабістым кіроўцам, на якой той ездзіў у камандзіроўкі ў суседнія раёны. У «Авангардзе» усе былі задаволеныя, бо дзякуючы краме у гаспадаркі ніколі не было праблем з выплатай заробкаў, а кіраўнік гандлёвага пункта заўсёды хадзіў у касцюме, быў культурным і ніколі нікога не крыўдзіў. Аднак ужо праз 1,5 года Турчын звольніўся і перайшоў на працу ў падатковую інспекцыю па Навагрудскім раёне. Кабінетная праца аказалася для яго больш цікавай і перспектыўнай за раз'езды на буханцы, але ў выніку і там маладзён надоўга не затрымаўся.
Праз паўгода 24-гадовы эканаміст працаўладкаваўся кантралёрам-рэвізорам ва ўпраўленні Міністэрства фінансаў. Спачатку па Навагрудскім раёне, а пасля і па Гродзенскай вобласці. Паралельна Турчын атрымліваў вышэйшую адукацыю ў Беларускім дзяржаўным эканамічным універсітэце, бо без дыплома далейшае прасоўванне па кар'ернай лесвіцы было немагчымае. Таго прасоўвання давялося чакаць нядоўга. Ужо ў 2004 годзе чыноўнік, якому яшчэ не было і 30, узначаліў фінансавы аддзел карэліцкага райвыканкама. У бедным і дэпрэсіўным рэгіёне Турчын змог сябе добра зарэкамендаваць і хутка прасунуўся да намесніка старшыні. Мясцовыя прадпрымальнікі добра пра яго адгукаліся, і некаторыя нават называлі эканаміста адзіным адэкватным чыноўнікам, да якога заўсёды можна было зайсці ў кабінет, і які нават часам сам тэлефанаваў, каб пацікавіцца справамі бізнесу. Пакуль ён працаваў у Карэлічах, уся яго сям'я заставалася ў Навагрудку. Жонка Інна таксама паходзіла адтуль, а дачка Дар'я нават хадзіла ў тую ж школу, што і бацька. У 2010-м ініцыятыўнага Турчына чакала чарговае павышэнне. Яго прызначылі ў Мінаблвыканкам старшынёй камітэта па эканоміцы, і ён у 35 гадоў перабраўся ў сталіцу. Хутка сям'я чыноўніка завалодала трохпакаёвай кватэрай у спальным раёне Каменная Горка. Падобная нерухомасць у панэльным шматпавярховіку цяпер каштуе да $100 000. Элітнай яе дакладна не назавеш. Праз 2 гады Лукашенка асабіста зацвердзіў Александра Турчына на пасаду намесніка губернатара, і ў 2015-м чыноўніку давялося асабіста займацца вырашэннем фінансавых праблем маладзейчынскага завода металаканструкцый. У пачатку чэрвеня таго ж года супрацоўнікі пачалі забастоўку, бо не атрымлівалі зарплаты. Давайте так. Значит, я ничего вам обещать глобального не буду, потому что деньги с неба не упадут. Давайте так, с завтрашнего дня я выдаю по чуть-чуть зарплату. Если до конца недели не отдаю, ложу заявление и как хотите. Подождите, давайте сделаем так. Турчын разам з тагачасным губернатарам Сямёнам Шапірам асабіста ездзіў у Маладзечна і казаў журналістам, што нічога надзвычайнага там не пабачыў, а работнікам параіў напружыцца і шукаць новыя заказы. У выніку грошы работнікі хутка атрымалі, але завод у выніку збанкрутаваў. Тым не менш, ужо вельмі хутка пасля паездкі ў Маладзечна Александр Турчын быў адпраўлены на новае месца працы. За 3 месяцы да прэзідэнцкіх выбараў 2015 года Лукашенко зрабіў яго асабістым памочнікам па Гомельскай вобласці. Вы люди на переднем крае фронта. Вы организовываете, вы отвечаете, и тут вам придется немножко акцент деятельности сместить. Помощник это не помощник губернатора и не заместитель, это глаза и уши президента там. И непосредственно ваша ответственность – это кадры. С главой администрации вы отвечаете за это, но вы первым ставите подпись. Вы інспектара по кадрам. У паўднёвым рэгіёне ураджэнец Навагрудка доўга не затрымаўся, і ўжо ў верасні 2016 года ён стаў кіраўніком апарата Савета міністраў Беларусі. Па сутнасці, гэта шэры кардынал урада, які не прымае палітычных рашэнняў, але кантралюе працу міністэрстваў і ўзаемадзейнічае з кіраўніком краіны. У Беларусі гэтая пасада заўсёды была добрым трамплінам для больш высокіх прызначэнняў. Падчас працы ў апараце ўрада Александр Турчын стаў старшынёй рады па развіцці бізнесу, праца якой прывяла да прыняцця ліберальнага дэкрэта аб развіцці прадпрымальніцтва. Гэты документ мусіў звесці да мінімуму ўмяшальніцтва дзяржавы ў працу прыватных кампаній і спрасціць іх жыццё. Я посмотрел этот документ, пытался для себя сформулировать его суть, и мне показалось, она, в общем, проста. Большая свобода в обмен на большую твою ответственность. Абсолютно верно. Она стала больше, чем та, которая была? Она, скажем, стала проще и понятнее на сегодняшний день. Она стала проще и понятнее. То есть сегодня, пожалуйста, государство ушло из этих сфер работой, действием. Но если получилось какие-то вещи, которые, не дай бог, пострадали люди, здоровье людей, то, извини, пожалуйста. Вот тебе простые правила, простые и вот правила. тебе простая ответственность. Абсолютно верно. Ты знаешь, на что ты идешь и чем ты рискуешь. Чем ты рискуешь, да. Другая палова дзясятых была часам адлігі ў адносінах Беларусі з Захадам і перыядам, калі Лукашенко замест барацьбы з бізнесам стаў да яго прыслухоўвацца. Асабіста з Турчыным ён сустракаўся, каб выслухаць яго меркаванне наконт стварэння ў краіне Міністэрства лічбавай эканомікі. Хотел с вами посоветоваться по поводу
цифровой экономики и так называемого цифрового министерства, которое внесено. Это предприниматели внесли, я не думаю, что вы не в курсе дела. Вы как на это смотрите? У выніку новае ведомства так і не з'явілася, але восенню 2018-го Александр Турчин стаў самым маладым першым намеснікам прэм'ер-міністра ў гісторыі Беларусі. Ён стаў часткай каманды папулярнага кіраўніка ўрада Сергея Румаса, у якім многія бачылі надзею на рэформы і чалавечы твар аўтарытарнай улады. Звычайна незаўважны Турчин дазваляў сабе даволі смелыя заявы ў духу таго часу. У прыватнасці ён выступаў за дэкрыміналізацыю падатковых злачынстваў. Сегодня бизнесмен, подписка о невыезде, там, залог, ну, есть разные формы. Пожалуйста, идет следствие, но бизнес работает, ничего не закрывается. Определил суд решение, что должен, пожалуйста, пусть платит. Если что-то не получается, есть имущество, государство продало и получила то, что ему причитается. Это, мне кажется, даст такой очень серьезный стимул, когда у людей вот пропадет страх в том, что за какую-то ошибку вот такая очень серьезная расплата. Да, наказание должно быть неотвратимым, но должно быть соразмерным причиненному проступку. Акрамя таго, чыноўнік прызнаваў, што дзяржаўная праграма па падтрымцы прадпрымальнікаў не працуе, аднак у той жа час не забываў дзякаваць Лукашенку. Вы знаете, наверное, можно так емко характеризовать: цифровая экономика – это будущее. Будущее всего мира, не только нашей страны. И вот я очень благодарен главе государства, который вот это чувствует, понимает, что стране нужно двигаться в этом направлении. Аднак і гэтыя прагрэсіўныя ідэі так і засталіся ідэямі. Ужо праз год пасля прызначэння ў кіраўніцтва ўрада Лукашенка зрабіў Турчына губернатарам Мінскай вобласці. І на гэтай пасадзе ён таксама паставіў рэкорд па ўзросце. Чыноўніку было ўсяго 44 гады. Кіраўнік Беларусі асабіста прыехаў у аблвыканкам, каб прадставіць актыву Міншчыны іх новага начальніка. Мои ощущения, что вот вернулся домой, и вот какой-то прошел промежуток небольшой времени, там был в командировке, вернулся, все знакомо, большинство лиц знакомо, поэтому я думаю, что мы будем продолжать ту политику, которая была здесь. Замест мар пра лічбавую эканоміку цяпер Турчыну трэба займацца жнівом і надоямі, а таксама вырашаць праблемы стратных калгасаў. Самый главный вопрос сейчас, то, что мы разговаривали, немножко помочь с отсрочкой платежа по топливу. То, что мы говорили. Вот с 15 числа, сейчас мы хорошо используем собственные средства. Что еще? Топливо, ну, странно, вроде продаем, финансовые лучше показатели, а топлива у вас не хватает. Закладываем посевную, семена, удобрения. В чем? Или вы мудрите? Нет, значит, не мудрим. В принципе, мы сегодня в области работаем, но, конечно, какой-то, чтобы был нам страховочный вариант, был бы неплохо. Вдруг какие-то сбои будут. Хорошо, Дмитрий, надо посчитать, посмотреть. Да, доложите, чтобы это было, если мы уже решили помочь, то надо вовремя помочь. Тут варта адзначыць, што Турчын усё ж рабіў нясмелыя спробы данесці да Лукашэнкі неабходнасць хоць якіх-небудзь рэформаў. Але ў адказ чыноўнік атрымліваў не нейкія рашэнні, а чарговы папулістскі аперкот ад свайго начальніка. У нас, к сожалению, получается, ну, по целому ряду продукции, эта продукция убыточна сегодня при производстве. Мы не хотим там наживаться, ну, хотя бы до нулевого уровня рентабельности, может быть, по каким-то позициям, ну, поднять цены. Ну, ты предлагаешь поднять цены на ценномолочные. По некоторым позициям, Александр Ильич, не по всем, а ну, по каким? По кефиру? По молоку на сегодняшний день. Ну так молоко и кефир люди в основном берут, пенсионеры. Ты же экономист. Что будем делать с пенсионерами? Есть у нас деньги поднять им пенсию? Если уж откровенно говорить, то с учетом инфляции, ты же знаешь, у нас доходы населения. Пускай там немножко, но приседает. Да. Поэтому ну что тут говорить? Давайте больше надоем. Тогда будет и выше рентабельность. Да ўсяго іншага, у 2020-м прыйшоў каранавірус. У канцы таго года губернатар Міншчыны хваліўся Лукашэнку, што яго рэгіён выйшаў на плато, хаця да канца пандэміі было яшчэ вельмі далёка. Что касается коронавируса, в принципе, вот по нашим оценкам мы заканчиваем эту вторую неделю уже, как бы, ну, можно сказать, как медики говорят, на плато. Прироста нет. Прироста нет. Мы, условно говоря, и по пневмониям, и по выявленным заболевшим мы приблизительно находимся на одном уровне.
Таксама 2020 год абярнуўся глыбокім палітычным крызісам у Беларусі, які наступіў у выніку сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў. Вялікую ролю ў пратэстах адыгралі супрацоўнікі IT-кампаніі, чые інтарэсы гадамі лабіраваў менавіта Турчын. Аднак на яго кар'еру гэта ніяк не паўплывала. Тым больш кіраўнік Мінскай вобласці апынуўся ў першых санкцыйных спісах захаду. Ну, вы знаете, на самом деле, конечно, я не сильно огорчился от того, что мне тут запретили в страны Евросоюза въезд. На самом деле, работа такова, что не остается очень много времени для того, чтобы путешествовать. Поэтому меня это не сильно огорчило. Второе, вы знаете, выглядит смешным, значит, в отношении белорусских чиновников заморозка их активов, там, счетов и прочего, находящегося за рубежом. Поверьте, белорусские чиновники – это не та категория, у которых за рубежом что-то есть. Турчын не стаў тварам палітычных рэпрэсій, але працягнуў паслухмяна рабіць сваю працу. Менавіта пры ім рэгіянальная медыа газета «Мінская праўда» стала скандальным рупарам прапаганды, які абражаў праціўнікаў улады і нават нападаў на каталіцкую царкву. Акрамя таго, пад Мінскам сталі праводзіць чэмпіянат па біцці дроваў сярод прапагандыстаў з удзелам Лукашэнкі, які больш нагадваў цырк, чым нейкія спаборніцтвы. Сам кіраўнік рэгіёна ніяк не каментаваў падзеі ў краіне, бо банальна ніколі не даваў партрэтных інтэрв'ю. А ад былой смеласці не засталося нічога. Турчын ператварыўся ў чыноўніка, які падтаквае амаль кожнаму слову Лукашэнкі. Поэтому костелу, да? Не надо тут торопиться, даже специалисты нам говорят, помочь надо, разобрать там вот эти работы, но специалисты пусть определяются, обследуют, что надо сделать. Без государства они ни черта не сделают все равно. Ці скардзіцца на тое, што яму не дасталася лукашэнкаўскіх кавуноў. Ну, каждый год арбузами угощали, а в этом году нет. Я таки понял, что... Да подожди, вчера только убрал. Наталья Николаевна, отвези лично ему, ты вчера убирала, отвези ему один белорусский вот этот, чтобы он сравнил. И вот эти два сорта какие-то там, вот бедуины, отвези ему, а то потом скажут, что... Да нет, вчера только убрали. Трапляў Турчын і ў камічныя гісторыі. Напрыклад, аднойчы ён прыехаў на вайсковыя зборы з прылепленым да гары нагамі дзяржаўным сцягам. Не дзіўна, што лаяльны і месцамі пацешны кадр у выніку стаў у Лукашэнкі адным з найбольш любімых падначаленых. У 2022 годзе Александр Лукашенко упершыню згадаў Турчына ў кантэксце свайго пераемніка, а той, у сваю чаргу, паспяшаўся аспрэчыць наяўнасць падобных амбіцый. Вот я смотрю, думаю, Турчин сможет управлять страной или нет? Ну, хорошо, а если не сможет? И уже потом не умешаешься. Как же, мешать же не будешь президенту? Нет, я пример, ну, крутой, скажем так. Это большая проблема, я тебе скажу. Особенно тебе. Ты же не уедешь в Минск жить, наверное, здесь будешь. Ну, так вот. И будешь идти мимо. Она с тобой здороваться не будет. Поэтому должны быть очень крепкие, профессиональные ребята, понимающие, чтобы самому не было стыдно. Гісторыя часткова паўтарылася мінулай восенню, калі Лукашенко прыляцеў на абласныя дажынкі ў Воложын. Тады ён пахваліў губернатара і раптам стаў разважаць аб прэзідэнцкіх выбарах і новай уладзе. За зиму всех надо закрутить, завертеть. Ты-то будешь работать губернатором, поэтому надо заставлять людей работать так, как надо. А мне за что? Вот, может, президентом будет, поэтому ты его не оставишь. Ты его не оставишь губернатором, если будет. Вы будете президентом. Не, подожди. Вот, видишь? Видишь? Он уже... Хаця Лукашенко называў магчымым пераемнікам свайго намесніка па УНС Александра Косінца, прапагандысты папрасілі пракаментаваць гэтыя словы менавіта яго цёзку Турчына. Той прыкметна захваляваўся. Такая интересная беседа сегодня у вас состоялась по прилете с главой государства. Я просто вспомнила. А помните тот период, когда из вас сделали преемника? Слушайте, ну, может быть, я как-то не сильно обращаю внимание, кто там из кого делает преемника. Но лучше губернатором быть. Вам же предложили на следующий год. Конечно, конечно. Знаете, плюс работы губернатора – это когда ты
видишь результат своей работы. Выглядае, што адмаўленне усялякіх амбіцый і пастаяннае падтакванне гэта залог доўгай кар'еры для чыноўніка ў сістэме Лукашэнкі, асабліва ва ўмовах вялікага дэфіцыту дасведчаных кадраў. І Турчын з'яўляецца відавочным прыкладам поспеху падобнай тактыкі. Ён выдатна ведае, як працуе сістэма, бо змяніў шмат пасад, але ніколі не ішоў на абвастрэнне. Цяпер у кар'еры Турчына здарыўся вельмі важны паварот. Усё ж прэм'ер-міністр гэта сёння другі ці трэці чалавек у краіне пасля Лукашэнкі. Чаго ад яго чакаць на новай пасадзе, адразу ж агучыў і сам Турчын. Мое самое любимое выражение – это эволюция без революции. Каждый руководитель со своим приходом приносит что-то новое, новый взгляд на те или иные проблемы. Никакой существенной коррекции экономического курса, конечно, не будет. У сённяшніх умовах гэтае прызначэнне не самае кепскае, і крыніцы з бізнес-колаў адгукаюцца пра Турчына так. Безумоўны канфарміст і дзяржаўнік, але ж хаця прыначнік, які ведае, што такое бізнес і не будзе яго душыць. Эканаміст Дмітрый Крук у сваю чаргу бачыць падабенства логікі паводзін Турчына з Уладзімірам Макеем. Цытата. Макей таксама дэманстраваў пэўныя расткі лібералізму, але галоўным для яго заўжды была служба сістэме. Яна пераважыла ўсе астатнія пачынанні. Гэта вельмі падобная гісторыя да Турчына, і логіка прыярытэтаў у яго ў гэтым сэнсе вельмі падобная. Канец цытаты. Наколькі вялікі шанец, што гэтым прызначэннем Лукашенка разглядае Турчына як пераемніка, тут адназначна адказаць складана, бо пасля апошніх зменаў Канстытуцыі Беларусь пайшла сваім унікальным шляхам. У выпадку раптоўнай смерці Лукашэнкі альбо цяжкай хваробы ўлада пераходзіць не да прэм'ер-міністра, а да старшыні Савета Рэспублікі, то бок Наталі Качанавай. Безумоўна, Лукашенка вядзе свой негалосны кастынг тых, хто мог бы пасля сесці на яго месца, але гэта, вядома ж, не значыць, што ён на самай справе сыдзе і перадасць паўнамоцтвы. Тым больш, што і абяцанні Лукашэнкі разыходзіліся з яго справамі не адзін і не два разы. Але ж відавочна, што цяперашняе прызначэнне значна павысіла шансы Турчына на перамогу ў гэтым непрадказальным спаборніцтве.